Грошики треба? Вёска ды гарод, вот дзе жила золотая. Ля што ё? Зарабіў на кукурузіне. Яна ж з зямлі сама пра халера. Клянуся, сам не веру. Бачыце вось гэтых чарцей? Яны зроблены з кураціны. Гэта тушкі на ножках, прыкіньце. Сякерай раз і філеха ўжо ў руках. Бяры ды прадавай. Альбо не забівайце. У іх яйкі прама са сракі валяцца. Ды гэта лепей за крыпту. Авечак ведаеце? Валасатае гадаўё такое. Іхная воўна, о! Галіш аўцу, прадаеш, а яна зарастае зноў. Ды гэта ж мульёны, бляха. Удатна. Нават будильник ставіць не трэба. Не, мне здаецца, вы не цяміце. Кожны дзень о 5 ранку падымацца, гэта ж колькі бабла зарабіць можна. Пакуль вы, шмэкі, свае інстаграмы ютюбнічаеце, я ўжо іду за свеженькім малачком. Вы спытаеце, а чым гэта пахне? Запомніце, так пахне поспех. Толькі паглядзіце на гэтую белую нафту. Арабскія шэйхі, я іду.